Добрый день, я Ганна Соус. И я Ян Максимюк. Вітаем вас у Пражской студии без гальштуков. И сегодня у нас гостя, этноспевачка, композитор, пианистка Ирена Катвицкая, якая завітала у чешскую столицу на некалькі дзён с Кракова. Вітаю вас. Добрый день. Ірена, ось у нашей журналистской студии, на жаль, нема роялю. Ай, и акустика тут такая, что не такая, как у филармонии, где вы выступали, как у концертных залях, и не такая, как на украинском Майдане, где тягом двух опошних месяцев шмат музыкаў выступала, у тым ліку из Беларуси. Давайте уявим, что вы теперь у Киеве на Майдане. С какой песней вы хотели бы звернуться до тех, кто там стоит? Вельми цікавое пытанне, потому что то, что зараз отбывается, и то, что отбывалось ранее, это уже вельми розные речи. Але я б хотела паспяваць. Гэта будзе балада пра жанчыну, якая адна ў чужой краіне. Калі ласка, такі зварот. Калі ласка, праспявайце. Як поеду я лес по дрова наломаю клёну завёвы мне дурный ро о зома на чужо Старон на чужое же сторонницы сея чужие люди. Ах, кто жите тебе, моя жедо, онна вочати же боть. Ой, навочать маміко, сея добере я люди. Калі же моёй голову онецэ добре розуме будь. Дякую. Дякую, Ірена. Песня про жанчыну, якая одна у чужой краіне. Один у чужой краіне был Михаил Жизневский, якога вось у гэтай хвіліны з якім развітваюцца ў Гомелі, і ў нядзелю на Майдані з ім развітваліся пад украінскую народную песню «Гей плыве кача». Ян. Ірена, пакуль запытацца вас, адкуль вы бярэце такія песні і чаму? І я б хацеў бы звернуцца да справ найбольш актуальных. Вы прыехалі ў Прагу з Кракава, дзе былі на фэсте славянскай культуры, не толькі як выканаўца, але як і арганізатар. Так, калі ласка, падзеліцеся ўражаннямі. Да, гэта вельмі цікавая справа, арганізаваць фестываль для музыкі. Гэта ўсё роўна, што як падваенне асобы. То ты быў толькі музыкантам, да, ствараў свае творы, ствараў свае канцэрты і глядзеў на гэтых арганізатараў, як на гэта такі цікавы бар за асобы. А зараз ужо і сам як арганізатар, і вельмі цікава гэта спалучаць у сваёй дзейнасці. І зараз я з'яўляюся ўжо арт-дырэктарам фестываля Slavic Music Fest. Гэта кракаўскі фестываль, які будзе адбывацца не адзін год. І гэта фэст, які не будзе злучаны толькі з адным ці пару дзён у году. Гэта фестываль, які адбываецца падчас усяго года, з рознымі промо-акцыямі, промо-канцэртамі, з рознымі асобамі і з рознымі жанрамі. Гэта не толькі музыка, і музыка не толькі традыцыйная, але і актуальная. Гэта і тэатр, гэта плануецца, што гэта будзе і сінематограф, і дакументальнае кіно, і якія мастар-класы па народных строях і гэтак далей. То бок гэта будзе фестываль
мультижанравы. Чаму якраз у Кракаве? Там якраз знайшліся людзі, якія, скажам, іх зацікавіла гэта? Так, там якраз знайшліся тыя людзі, якія хацелі і гэтую ідэю рэалізаваць. Гэта дырэктар фестывалю Васіль Ярыноўскі. Ідэя гэта яго. І Кракаў гэта горад, у якім ён жыве. Жыве ён там ўжо даўно. Вельмі гэты чалавек вельмі цікавая асоба, ён вельмі любіць вандраваць па розных краінах. І такая ідэя прыйшла да яго, калі ён пабачыў украінскую дні украінскай культуры, пабачыў тым больш, што зараз тое, што адбываецца на Майдані, гэта вызывае цікавасць да ўсяго, што злучана з тэмай славян, славянскай культуры. Так там і украінскія выканаўцы будуць. Будуць усе. Зараз ёсць ўжо заяўкі з 14 краін славянскіх, ад розных калектываў, розных професійных здольнасцей, розных узроставых, але гэта усе. Ці вам не трэба будзе пераехаць у Польшу, каб усё з гэтым? Не, не трэба нікуды пераязджаць. Калі ты хочаш нешта зрабіць, ты можаш гэта зрабіць туды, куды ты едзеш, але заставацца трэба на сваёй радзіме. Ну, я так лічу. Ірына, мяне ўразіў водгук аднаго з вашых слухачоў, з вашого канцэрту, спадара Шостака. Я працытую. На мой погляд, не зусім маюць рацыю тыя, хто называюць Ірыну этнавыканаўцай. Яе стылістыка ўключае ў сябе як мінімум тры складнікі – джазавую, этнічную і неакласічную. Давайце з жанрамі разбярэмся. Давайце. Дзякую вам, вялікі. Пытанне вельмі добра. Ну, але тлумачце гэта, як бы скажам, для абсалютных лаікаў, а не як для прафесара для сваіх студэнтаў. Вы тут маеце перад сабою, як бы скажам, людзей. А мастацтва яно не павінна быць толькі для прафесуры, для вузкага, да, кола тых, хто гэтым. Ну, абнадзеі. Добра разбіраецца. Мастацтва ўсё ж такі яно накіравана для публікі, у публікі ў шырокім сэнсе гэтага слова, а не толькі для спецыялістаў. Да, я і сама з'яўляюся гэтым спецыялістам. Я скончыла акадэмію навук, аспірантуру, я з'яўляюся прафесійным этнамузыкалогам, працы мае друкаваліся і друкуюцца ў фундаментальных выданнях, і студэнты акадэміі музыкі павінны іх канспектаваць перад экзаменамі, але мастацтва гэта мастацтва, навука гэта навука. І я ведаю, якія пытанні ўстаюць наконт майго мастацтва. Для мяне этнічная культура, ты традыцыі, карані, з якімі я працую, з 15 год я працую з фальклорам беларускім. Для мяне гэта не мастацтва, для мяне гэта кантэкст. Гэта кантэкст, у якім я знаходжусь, гэта традыцыі, з якімі я жыву кожны дзень. Гэта не эстэтыка, гэта традыцыя. А вось тое мастацтва і музыка, якую я раблю, вось гэта ўжо эстэтыка. Ага. Як вам прыйшло ў галаву менавіта? Вы маеце некія карані на вёсцы, што вам гэта як ёсць? Што гэта для вас традыцыя стала? Адкуль гэта ўсё пайшло? І кантэкст, праўда? Ці вы? Не, я не маю ніякіх карані на вёскі. Больш таго, я гарадскі, жыву ў горадзе, і ўсе мае продкі жылі, яны гарадскія людзі. Гэта шляхта, княства літоўскага і Рэчы Паспалітай. Ну так я як мужыцкі сын запытаю, то чаго ж раптам шляхцянку зацікавіла мужыцкая культура? Што ў яе такое цікавае? Таму што народ і этнас павінен захоўваць сябе. Я не думаю, не толькі мужыцкая культура. Гэта не, але шляхецкая культура. А мужыцкая культура гэта тая культура, якая захавала большую частку ўсяго самага важнага. Гэта ты глыбокія карані, да якіх дакрануцца павінен кожны, хто хоча сябе адчуваць беларусаў, хто хоча прайсці гэты шлях самаідэнтыфікацыі і разумець, хто ён ёсць на гэтай зямлі. Так можа пытанне пра эстэтыку ўжо не больш, а не пра традыцыю, пра вашы праекты, якія самы апошні гэта запіс, які называецца «Этнафантазія». Уже некалькі слоў сказалі пра гэта. Да, гэта для мяне была вельмі цікавая работа, бо я маю шмат супольных праектаў з музыкамі іншых краін і з беларускімі музыкамі. Гэта і Акана, і Казальпін Беларусь, Швейцарія, і New Age Orchestra, толькі беларускі праект. Але трымалася так, што мне вельмі захацелася зрабіць сольны праект.
при гэтым сольны, ну, зусім сольны, так што сам усё зрабі, а потым глядзі, як гэта атрымалася. Сама спяваю, сама граю і сама грошы загрыбаю, так ці не? Ваши бы словы да Богу в уши. Так, давайте проспеваем. Ага, ну. Добра, там у альбоме «Этнафантазія» ёсць песня, якую я пачула у этнаграфічных відэаздымках. Гэта фільм, які зрабіла вельмі, вельмі знакамітая фалькларыстка Зінаіда Мажэйка. І вельмі добра ведаюць і на Беларусі, і па-за межамі Беларусі. Фільм зроблены метадам, калі чалавек, хто знаходзіцца ў экспедыцыі, ён назірае ўсё не як асоба запрошаная, а як асоба удзельнік гэтых падзей. Гэтую песню спяваў чалавек, які ўжо даўно пераехаў з Беларусі ў Расію, і кожны год ён прыязджае, успамінае гэтыя песні, які спявала яго бабуля, і ходзіць па лесу і плача. Так давайте, давайте послухаем, правда? Вера стороне чом хлеба рага, а ты я перастарані. Ірына, я ось не магу вас не запытацца і зноў працытую. Вы сказалі, што як этнамузыколаг ставіце перад сабой задачу знайсці гамы выключна жаночай эмацыйнасці ў спевах і ў гуках раялю. Ось маё ўражанне, такія спрадвечныя спевы, не збольшага жаночыя. Чаму так адбываецца? Так, чаму мала мужчынскіх? Жанчыны захавалі традыцыю, і ў большай ступені яны ее і трымалі заўсёды. Але зараз, ну, як фальклёры, як уже сістэма гэта разбураецца, на жаль, ну, але што зробіш? Цывілізацыя наступае, гэта працэс уже неадваротны, і мужыкі ўжо не спяваюць. І таму нават нашы... І не аднаўляюць той, што спявалі папярэднікі. Ёсць, канешне, такія аматары, якія ў студэнцкім коле, да, якія адраджаюць гэтую традыцыю, да, і прафесійна, і на аматарскім узроўні, але іх, на жаль, не шмат. І нашы там вельмі добрыя знакамітыя выканаўцы, напрыклад, троіцы, яны вымушаны таксама браць ужо жаночы рэпертуар. Не спяваюць, але прынамсі слухаюць, правда, Ян? Не, слухаюць, а я б хацеў заступіцца за мужчынаў. Я, да. Я з-пад Лаша, і мне здаецца, што ў нас больш спявалі мужчыны, асабліва калі выпілі. Можа, гэта не зусім быў фальклор, але яны спявалі. А вось глядзіце, як цікава. Розныя застольныя песні. У фальклора ёсць некалькі функцый. Першая асноўная функцыя – гэта адзін з кодаў старажытных рытуалаў. Гэта карціна света, па якой жылі нашы продкі. А ўжо другая, сучасная, да, такая функцыя, ну,
больш такая релакс, паспяваць так, ну, пад, напрыклад, калі там добрая там бяседа, да? Ці добрая там напоі, смачная еда. Так, ну і ўжо так, як камунікацыйная функція, ці, ну, релакс, эстетыка своеобразна. Таму магчыма, што на Падляшчы больш мужыкі спяваюць. А на Беларусі, дзе больш, ну, на мой погляд, як этнамузыколага, я вывучала гэта вельмі доўга. Не один десяток год, то на Беларуси захавалася вельми старажитнее. Гэтый пласт больше захавался, чем нават у остатних славянских народов. И тому это ритуальная функция фольклора и жанчыны. А скажите, Ірына, калі вы вось такую песню слухаете, записанную аутентично, яшчэ некая жанчына наспевала, потым пропускаете, фильтруете про свое эстетичное спрыманне и нечто с гэтай песней робите, ці вам доводилося ось даць паслухаць тое вашае выкананне вось гэтым бабкам, якія аўтэнтычна вам наспявалі песню, як яны гэта ўспрымалі? А, ну так. Ну добра дзяўчына спявае, но не так, як мы. Але гэта было ўхвальна ці засуджэннем казалі, не так, як мы. Не, яны вельмі так мудра ставяцца да гэтага. Гэта адно, гэта другое. Гэта адно. Вось, напрыклад, да, у мяне было шмат. Нехай ўжо будзе гэта і гарадское вычварэнства, яно таксама можа мае сэнс, так? Вось, напрыклад, быў такі выпадак на экспедыцыі, калі жанчыны і гурт быў, жанчыны, яны спяваюць разам ужо там 2-3 дзесяткі гадоў, так побач жывуць. І першая жанчына мне сказала, чого гэта мы будзем спяваць для вас, гэта наша песня. Так она падбачынілася, так, гэта наша песня, мы самі іх будзем спяваць, што мы вам будзем іх спяваць. А другая такая пад бок штурхае, кажа, ну падумай сама, ну ты памрэш, каму гэтыя песні, ніхто іх уже не будзе ведаць. Ну і яны так вось ставяцца, што ну трэба, каб людзі прыязджалі і запісывалі, хто, ну, каб яно надалей было. Так. І радаваць наш сталы наведнік сайту, які мае такое псеўдазмагар з рэжымам. Гэта і два дні, паколькі мы выставілі... Псеўдазмагар? Змагар з рэжымам, я так сябе называю. Ага. І гэта і два дні, і он слухаў, дзякуючы анонсу вашай песні, і вось ён напісаў, што прафесіяналізм маэстра адчуваецца. Але яе фольк, такая вузкая музычная эрыя, што з цяжкасцю даслухаў тыя некалькі твораў, што ёсць на сайце Ірыны Катвіцкай. Паспрабую здужаць канцэрт, я спадзяюся, ён цяпер нас слухае. Ну, ось вы пагодзіцеся, што фольк, што этна, гэта не для ўсіх. Давайте змагара з рэжымам, ось зараз песні пераканаем, што ён памыляецца. Па-першае, яму хачу падзякаваць за тое, што ён паслухаў і за ўвагу да маёй творчасці. Гэта вельмі важна. По-другое, я хочу сказать, что каждый арт-накірунак – это своя публика, свой густ и свои ожидания знайсці те уражанні, ці те эмоции, которые каждый хочет знайсці. Тому я лічу, что этно – это для всех. Хтось будет казать, что это только для вузкого кола. Ну, вы кажаце, этна для ўсіх, і не толькі для беларусаў, і okay. Я хацеў бы прыгадаць і папрасіць вас, каб вы сказалі пра адзін праект, які зрабілі супойна са швайцарцамі, і вы там, і Руся, і яшчэ трэцяя спявачка, так, спявалі беларускія песні, а швайцарцы вам падыгрывалі. Ім падабалася гэта ці? Калі было б добра зразумела, што гэта за праект. Мой проект Акана, Акана НХС, это этно-джазовый проект, где три спевачки, Руся, Наденька, я, и еще музыки, яких я запрашала на Беларусь. Это мои аранжировки, моя музыка и те материалы этничные, которые я здобыла и опрацавала. Калі приехали в гости швейцарские музыки, они хотели сделать такой супольный проект Швейцария и Беларусь. Яны пахадзілі па рэпетыцыях, пазнаёмліся з шматлікімі музыкамі і завіталі да нас на нашу рэпетыцыю. І гэта джазавы квартет Альпін Брюн Альпін ансамбль. Яны пачулі нашы аранжыроўкі, нашу музыку і зразумелі, што гэта тое, што трэба. Так мы засталіся разам. Тры дзяўчыны, тры хлопцы швейцарскіх, яшчэ адна дзяўчына, якая грае на акардзіоне. То бок гэта мастацтва. Яно, праект,
Беларускія народныя песні, якія гучаць як капэла без усялякіх абработак у аўтэнтычным выглядзе, аранжыроўкі, якія зрабіла этна-джазавыя беларускіх спеваў, дзе спяваюць беларускія спевы, і невялічкі такі сегмент швейцарскай аўтарскай музыкі. То есть у сваём на 90% гэта беларускі праект па сути. Таму мы вельмі паважаем нашых калег швейцарскіх музыкантаў, што яны нам далі такую магчымасць зрабіць гэта, бо вы ведаеце, што кожны праект патрабуе не толькі энергіі і фантазіі, этна-фантазіі, але яшчэ фінансаў. Фантазіі фінансаў. І гэты праект, ён вельмі стаў папулярны на Швейцарыі. Давайце, можа, з гэтага праекту песню паспрабуем якраз на завяршэнне нашай перадачы прадставіць слухачам свабоды. З задавальненнем, гэта наш апошні хіт. У снежні гэтага года мы будзем рабіць другі ўжо альбом «Казальпіна», і гэта песня туды будзе ўваходзіць. Калі ласка. Ні жар загоряя, ні жар загоряя, ні сонейка іграя, лёшкі люлі, ні сонейка іграй, пан паренко ходя, пан паренко ходя, паню пабуджая, лёшкі люлі, паню пабуджая. Ва-па-па-ра-па-ва-па, ні жар загоряя, ні жар загоряя, ні сонейка іграя, лёшкі люлі, ні сонейка іграя. Дзякуй. Дзякуй, што прыйшлі і захацелі нас крышку адукаваць у музычны бок. З задавальненнем звяртайцеся. Госці Ганны Соус, Яна Максімюка была этна-спявачка, кампазытар, піяністка Ірына Катвіцкая, якая шукае жаночую эмацыйнасць у спевах і ў гуках раялю. Дзякую вам вялікі за гутарку. Чакаем вашых канцэртаў у Празе, Кракаве і сустрэнемся на свабодзе яшчэ не адзін раз. Дзякуй. Добра.